назаўсёды з табой. Кінуў позірк на грэшны свет, што загублены цемрай, поўны смутку казаў так мне: споўні просьбу маю. Людзям усім раскажы, што я назаўжды полюбіў іх. Хай шукаюць маіх дарог, бо заўсёды чакаю. В страшных муках жыццё аддаў за людзей на Галгофе, каб все вечна жыць маглі. Ты прыняў келіх свой, не забуду хвіліны той, як спаткаў мяне Езус. Я не бачыў, я быў сляпы, вочы мне ён адкрыў. Людзям усім раскажы, што я назаўжды полюбіў іх. Хай шукаюць маіх дарог, бо заўсёды чакаю. Людзям усім раскажы, што я назаўжды полюбіў іх. Хай шукаюць маіх дарог, бо заўсёды чакаю. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Змілуйся надо мною, Божа, бо люди переслідують мене, щодня на мене нападают і утискають. Гэтымі словамі Святого Пісання пачынаем святую імшу, перажываючы панядзелак 5-го тыдня Великага посту. З верай і надзеяй прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці памерлую Фалевіч Наталію, выпрашваючы для яе вечны адпачынак у валадарстве нябесным, каб з радасцю магла аглядаць Божае аблічча ў небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молимся. Боже, праз Твою невымоўную ласку Ты даеш нам усялякае благословление. Дай просим,
каб пакінуўшы грэшныя схільнасці і распаўчаўшы новае жыццё, мы маглі падрыхтавацца да ўдзелу ў хвале нябеснай праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання книги пророка Даниэля. У тыя дні большасць асудзіла Зузанну на смерць, фальшыва абвінавачваючы 2 старэйшынамі. Тады Зузанна голасна ўскрикнула: «О вечны Божа, Ты знаўца патаемнага, які ведае ўсё, перш чым яно станецца. Ты ведаеш, што яны далі фальшывае сведчанне супраць мяне. І вось я паміраю, хоць не зрабіла нічога, у чым яны падступна вінавацяць мяне». І пан выслухаў яе голас. І калі павялі яе на смерць, пан абудзіў у маладым хлопцы па імені Даніэль Святы Дух, і ён закрычаў гучным голасам: «Я чысты ад яе крыві». Тады ўсе людзі павярнуліся да яго і спыталіся: «Што ты меў на ўвазе?» Ён жа стаў пасярод іх і сказаў: «Ці вы такія неразумныя сыны Ізраіля, што без допыту і да высвятлення асудзілі дачку Ізраіля? Вярніцеся ў суд, бо яны фальшыва сведчылі супраць яе». Усе людзі паспешліва вярнуліся ў суд і сказалі яму старэйшыны: «Хадзі, сядзь між намі і раскажы нам, таму што Бог даў табе старшынство». І сказаў ім Даніэль: «Аддзяліце іх падалей аднаго ад другога, і я дапытаю іх». Калі іх аддзялілі аднаго ад другога, паклікаў першага з іх і сказаў яму: «О, застарэлы ў зле, цяпер выяўляюцца грахі твае, што чыніў ты раней, прыводзячы несправядлівыя суды, асуджаючы нявінных і адпускаючы вінаватых, хоць пан казаў: нявіннага і справядлівага не забівай. А цяпер, калі ты сапраўды бачыў яе, скажы, пад якім дрэвам ты бачыў іх разам?» Той адказаў: «Пад масцікавым». Даніэль адказаў: «Добра, ты схлусіў на сваю галаву, таму што анёл Божы ўжо атрымаў прысуд ад Бога і рассячэ цябе напалам». Адаслаўшы яго, Даніэль загадаў прывесці другога і сказаў яму: «Нашчадак Ханаана, а не Юды, прыгажосць звяла цябе, а пажадлівасць перавярнула тваё сэрца. Гэтак вы рабілі з дочкамі Ізраіля, і яны ад страху аддаваліся вам, але дачка Юды не змірылася з вашым беззаконнем. Цяпер жа скажы мне, пад якім дрэвам ты застаў іх на ўчынку?» Той адказаў: «Пад дубам». Даніэль адказаў яму: «Добра, схлусіў ты на сваю галаву, бо чакае анёл Божы з мячом у руцэ, каб рассячы цябе напалам і знішчыць вас». І ўвесь сход гучна закрычаў: «І благаславілі Бога, які ратуе тых, хто спадзяецца на яго». І паўсталі на 2 старэйшых, бо іхнімі уласнымі вуснамі Даніэль даказаў, што яны далі фальшывае сведчанне, і ўчынілі з імі так, як яны самі падступна зрабілі бліжняму, каб выканаць закон Маісея, забілі іх, і ў той дзень была ўратавана нявінная кроў. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Не буду бояться, бо ти со мною, Пане. Не буду бояться, Бо ти со мною, Пане. Пан мой пастир, не учи мне буду иметь нестачи,
И Он дозволяет спочивать мне на зеленых пашах, да водах спокойных веди меня, и Он душу мою поживляет. Не буду бояться, бо Ты со мною, Пане. Накеровує мене на стежки справедливости, деля имя Своего. Коли навод пойду долиной смертного теню, не буду бояться зла, бо Ты со мною. Твой жезл и Твой посох меня утешают. Не буду бояться, бо Ты со мною, Пане. Ты стол для меня накрываешь на очах моих ворогов, намашиваешь голову мою олеем, келих мой переполненный. Не буду бояться, бо Ты со мною, Пане. За правды добрыня и милосердность Твоя будут со мною во все дни життя моего. И поселюся я у доме Пана на долгие дни. Не буду бояться, бо Ты со мною, Пане. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Не хочу смерти грешника, кажа Пан, алика подвернулся шляху своего и жив. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z wami. С Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус промовляв до фарисеїв, кажучи: «Я світло світу, хто йде за мною, той не буде ходити у темри, але буде мати світло життя». Тоді фарисеї сказали йому: «Ти сам про себе свідчиш, тому свідчення твоє неправдиве». Єсус сказав йому отказ: «Нават коли я свідчу сам про себе, сведчанне маё праўдзівае, бо я ведаю, адкуль прыйшоў і куды іду. А вы не ведаеце, адкуль я прыйшоў і куды іду. Вы судзіце паводле цела, я не суджу нікога. А калі я і суджу, то суд мой праўдзівы, таму што я не адзін, але я і Айцец, які паслаў мяне. І ў законе вашым напісана, што сведчанне двух чалавек праўдзівае. Я і сам сведчу пра сябе, і сведчыць пра мяне Айцец, які паслаў мяне. Тады яны сказалі яму: «Дзе Айцец твой?» Езус адказаў: «Вы не ведаеце ні мяне, ні Айца майго. Калі б вы ведалі мяне, ведалі б і Айца майго». Гэтыя словы казаў Езус каля скарбонкі, калі вучыў у святыні, і ніхто не схапіў яго, бо яшчэ не настаў час. Гэта слова Пана.
Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Умілаваныя ў Христе Пану браты і сёстры, Езус прыйшоў у гэты свет, каб споўніць волю свайго Айца. Як на пэўным месцы Езус адказвае, што воля і маго Айца ёсць тое, каб усё, што мне даў, з гэтага нічога і нікога не мог страціць, але каб уваскрасіць у апошні час. Вось найважнейшая мэта Бога Айца. І каб яе даканаць, Бог ахвяраваў свайго Сына адзінароднага з любові да чалавека. Езус Христус прыйшоў у гэты свет, каб абвяшчаць добрую навіну, каб абвяшчаць вязням свабоду, людзям, якія апантаныя моцай цемры, каб абвяшчаць надзею, каб указваць святло праўды. І ў Евангеліі, паводле святога Яна, мы вельмі часта можам спаткаць параўнанне святло-цемра. Святло сімвалізуе Бога. А тыя, хто ідзе за Богам і прымае Бога, гэта сыны святла. Сімвалам цемры гэта д'ябал. А хто прымае яго, называюцца сынамі цемры. І вось Езус Христус сёння на пачатку сваёй прамовы, калі размаўляе з тымі, хто хацеў знішчыць Езуса, хацеў яго схапіць, забіць. Тыя, чые сэрцы, казаў Езус неаднойчы, зацвярдзела як камень, поўная ганарлівасці, самалюбства, пыхы. Ён да іх звяртаецца: «Я святло свету». І гэтае сведчанне Езуса Христуса праўдзівае, мае моц. Не раз тыя, хто слухаў Езуса, нават тыя, хто быў прыхілены да фарысеяў, да вучоных у Святым Пісанні, яны казалі: у гэтага чалавека ёсць моц. Ён прамаўляе як незвычайны настаўнік, як той, хто прамаўляе з Божай моцай. Яго сведчанне сапраўднае, праўдзівае. Нясе ў сабе ісціну, праўду. Ты сам пра сябе сведчыш, таму сведчанне тваё непраўдзівае. Так запрэчваюць Езусу фарысеі. Ты кламца. А Езус адказвае: маё сведчанне праўдзівае, бо я ведаю, адкуль я прыйшоў і куды іду. Ён упэўнены ў сваёй праўдзе, не як чалавек звычайны, але як той, які прыйшоў выканаць волю Айца. Ён ідзе да сваёй мэты, упэўнены ў сабе і ў праўдзе. І гэты шлях Езуса Хрыста вельмі цяжкі, складаны. Спатыкаў і несправядлівасць, і людскую ненавісць, людскую злобу, людскую фальш. Быў асуджаны, абмаўляны, яго не раз ачарнілі, але таксама спатыкаў людзей, якія былі поўныя надзеі, бачучы яго. Яны туліліся да Езуса, бо з сэрца ягонага выплывала сапраўдная любоў, міласэрнасць, дабрыня. Яны туліліся да Езуса,
бо у ім бачылі сэнс жыцця. Гэтыя адкінутыя праз супольнасць, хворыя, апантаныя. Езус ішоў да іх, каб даць надзею, каб адчыніць узрок праўды. Святы Ян Павел II, як добра ведаем, яшчэ за сваё жыцця у гэтай каханы праз нас ружанец, да гэтай малітвы, якія некалі былі толькі 3 часткі, ён увёў яшчэ адну, дадаў 4-ю частку, частку ружанца святла. Гэтая частка нясе ў сабе, паказвае ў сабе Езуса Хрыста, які абвяшчае добрую навіну, які улівае ў сэрца людзей надзею, любоў, які частка, якая паказвае Езуса Хрыста, поўнага міласэрнага сэрца, які паказвае шлях, па якім мы можам ісці. Езус кажа: «Я святло свету». Святло, якое таксама паказанае у гэтай частцы ружанца, указвае Езуса, які быў ахрышчаны у водах Ярдану, дзе Дух Святы у постаці галубкі з'явіўся над ім, а голас з неба абвясціў: «Гэта мой сын, каханы, яго слухайце». А потым там, на гары перамянення, як добра памятаем, таксама, калі апосталы былі захвычаныя той прыгажосцю, якую пабачылі, калі Езус толькі крыху адчыніў сапраўдную сваю сутнасць, яны былі як быццам не з гэтага свету. Яны цешыліся гэтай прыгажосцю і не маглі наталіць сабе гэтую смагу гэтай радасці. І зноў у воблаку пачулі голас: «Гэта мой сын узлюблены, яго слухайце». Сведчанне Бога Айца, пра якое сёння таксама кажа Езус, якія выстаўлялічы на выпрабаванне фарысеі, кажа: «Хто твой айцец? Пакажы нам яго, раскажы пра яго». Езус кажа: «Вы мяне не ведаеце. Каб вы пазналі мяне, пазналі па айца майго, а сведчанне маё праўдзівае». І таксама у гэтай частцы святла ружанцовай малітвы мы таксама спатыкаем Марыю, якая там, у Кане Галілейскай, кажа слугам: «Учыніце ўсё, што ён вам кажа». Гэта таксама прапанова да кожнага з нас. Чыніце тое, што ён скажа. А Езус сёння кожнаму з нас таксама дае абяцанне: «Хто ідзе за мною, той не будзе хадзіць у цемры, але будзе мець святло жыцця». Гэта абяцанне нашага збаўцы, які прайшоў праз жыццё добра чынячы, даючы людзям надзею, паказваючы шлях да Айца свайго нябеснага. І потым, пасля свайго змёртвапаўстання, калі будзе спатыкацца са сваімі вучнямі, будзе казаць: «Я іду да Айца, я іду, каб прыгатаваць вам месца». Святы Тамаш пытаецца: «Пане, не ведаем, куды ты ідзеш, адкуль мы можам ведаць гэты шлях?» Езус адказвае: «Я гэты шлях, я гэтая дарога, праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца, як толькі праз мяне». Святло і цемра, сыны святла і сыны цемры.
Што выбіраю я? Напрыканцы нашага разважання хочу расказаць караценькую гісторыю. На вышэйшай вучэльні быў прафесар, які преподаваў пэўную навуку. Ён праз усё сваё жыццё набіраўся мудрасці, паглыбляў сваю веду. Здавалася б, меў адказ на любое пытанне. І вось адзін са студэнтаў захацеў пажартаваць над прафесарам і выдумаў вельмі такую хітрую загадку. Здавалася б, пры любым адказе прафесар застаўся б у лужы, як кажуць. Ён злавіў бабачку. І вось у адной руцэ ён трымаў далоні бабачку, а ў другой нічога не было. І вось ён пытаецца у прафесара: адкажыце, калі ласка, у маёй руцэ жывая бабачка ці мёртвая? Казалася б, пытанне. Пры любым адказе прафесар быў бы непраў, бо калі скажа, што бабачка жывая, дастаткова было б трошка самкнуць далонь, і бабачка была б мёртвая. А калі б адказаў, што бабачка мёртвая, дастаткова адчыніць далоні, і бабачка б узляцела. Тады, гледзячы ў вочы гэтага студэнта, прафесар адказвае: усё ў тваіх руках. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сёння Езус звяртаецца да нас, калі мы перажываем астатнія дні Вялікага посту. Перад намі таксама выбар: быць сынамі святла ці сынамі цемры. Ёсць выбар, слухаючы Божае Слова, застацца глухім да яго, можа, як заўсёды, як кожнага году, а можа, прыслухаюся і направлю сваё сённяшняе жыццё на лепшае, штосьці змяню. Сваё каменнае сэрца змяню на жывое, цёплае, поўнае любові, міласэрнасці, прабачэння, дабрыні. Езус кажа: я святло свету. Хто ідзе за мною, той не будзе хадзіць у цемры, але будзе мець святло жыцця. Што выбіраю я сёння? Перад надыходзячымі урачыстасцямі з мёртвых паўстання Пана, яго перамогі над смерцю, цемрай і д'яблам. Адказ залежыць ад мяне. Усё у маіх руках. Аман. Сабраныя ў Духу Святым праз Езуса Хрыста, узнясём да нябеснага Айца нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усяму свету даваў сведчанне Божай міласэрнасці, Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны ўмелі спалучаць дадзеную ім уладу адпушчэння грахоў з духоўным кіраўніцтвам людзей, якія звяртаюцца да іх па дапамогу. Цябе просім. Молімся за людзей, якія згубілі веру ў Божую міласэрнасць, каб пад уздзеяннем Божай ласкі гэтая вера адрадзілася ў іх сэрцах. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто ўдзельнічае ў рэкалекцыях, каб атрымалі ласку навяртання і паглыблення сваёй веры. Цябе просім. Памолімся разам з просьбай аб патрэбнай ласкі, здароўя, дары Духа Святога для Олега, каб добра вырашыліся ўсе клопаты,
А таксама аб апеку Маці Божай для яго і яго родных Цябе просім. Помолимся у інтенцыі святой імшы за памерлую Фалевіч Наталью, каб абмытая крывёю Христуса Пана з радасцю увайшла ў брамы неба, Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб мы умелі прабачаць нашым бліжнім, як і Бог нам няспынна прабачае, Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты не пагарджаеш нікім, хто шукае ў Цябе падтрымкі. Учыніка пазнання уласнай слабасці умацоўвала нашу надзею на Твою бясконцую міласэрнасць, якую аказваеш нам праз Хрыста, Пана нашага. Будь прославлен крыж Христа, у Табе надеяўся, добрых ласкай узмацняй, грешным покаяние дай. Будь прославлен крыж Христа, у Табе надеяўся, страх і розпач аддалі, супакой у сэрцы ўлі. Будь прославлен крыж Христа, у Табе надеяўся. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и усему Костелу Святому. Усемогутный Боже, дай просим, каб складаючи святую ахвяру, мы могли ахвяровать Тебе наши сердцы, очищенные покаянием, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серці зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч. Бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і заззяла моц Хрыста укрыжаванага. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, Небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў.
Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою, служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули у надею на воскрешение, про Наталью, и про всех, кто Твою ласку садышал с гэтага свету, и дозволим убачить светло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злога. Ойче наш, который есть у небе, Святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы до всялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру Егоною. Пане, я не варты, каб Ты войшов до меня, але скажи только слова, и будь оздоровлена душа моя.
крыж збавлення, крыж одины, где прибитый был безвинный, як ягнятка найтишейший, наш Збавитель наймилейший. З древа збавцы кровь стякає, наши грахи змиває. Древо твердое, змягчися, до земли аж прихилися. Спусти найсвятейше тело, бо яно з болю самлело. Выбрал Бог тебе от веку на збавление человеку. Ласка людям с тебе дана, ёй душа узмацована. Нечувана милость гэта, каб ісці на крыж для свету. Хто ж так будзе милостивы, такі добры, літасцівы. Смуток маці в серці мела, як на Єзуса глядела. І той час успоминала, як малого спавівала. Чому серце твоє гордо, ніби камінь, глухо твердо? Ти над Єзусом не плачеш, хоть його на крижі бачиш. Ти над Єзусом не плачеш, хоть його на крижі бачиш. Молимся. Узмоцненные лаской принятого сакраменту просим Тебе, Пане, каб праз яе мы были очищенные от заганов и следом за Христом имкнулись до Твоего владарства, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный,
Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Idźcie w spokoju Chrystusa. Дякуєм Пану Богу. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, że mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś